Благословен Иисус Христос. На веки веков. Аминь. Так як казав минулую неділю, сьогодні в нашій парафії вітаємо ксенза Дмитрія Левчика, пробаща парафії святого Юзефа Ремесника і благословених сестер мучениць з Ліди. Ксенз Дмитрий сьогодні разом з нами весь день молиться, так само вещає Божє Слово. Захочую до молитви за ксенза Дмитрия, за всю його парафіальну супольність, щоб узрастали у святості. Так само захочую до молитви у справі будови святинь, у справі будови костьола, Божим благословенні, Божій допомозі. Так само ксенз Дмитрий сьогодні звертається до нас з просьбою об допомозі і після святої мши буде збирати ахвірування на будову костьола. Веселіся, Єрусалим, зберітеся усе тие, хто любить Його. Радуйтеся ви, хто був засмучений. Цешьтеся і черпайте з криниці вашого сутешення. Словами гэтай антифоны распачаем святую мшу. Сёння ў другім чытанні апостол Павел заклікае нас да паяднання з Богом. Простымі айцоўскімі словамі кажа: «У імя Єзуса Христа прошу вас, паяднайтеся». Час Великага посту – гэта час нашага паяднання з Богом, з нашымі бліжнімі, унутранага паяднання, прыняцця сябе такім, які ёсць. Падчас гэтай святой мшы я буду маліцца ў інтэнцыі памерлага Елаш Уладзіміра, якога даручаем Божай міласэрнасці, успамінаючы у першую гадавіну пасля яго смерці. А мы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усімагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, Змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына с предвечное Слово яднаешь с собою род человечий. Дай просим, каб мы со широй данностью и живой верой люд христианский шел насустрач великодным святам. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Єзуса Новина. У тыя дні Пан сказаў Єзусу Новину: «Сёння я зняў з вас ганьбу егіпецкую, і разбілі сыны Ізраіля лагер у Галгале, і ўвечары на 14-й дзень месяца яны святкавалі Пасху на Ерыхонскай раўніцы. І на другі дзень Пасхі елі з пладоў гэтай зямлі праснакі і пражаныя зерні ў гэты ж дзень. А манна перастала падаць на другі дзень пасля таго, як яны сталі есці з пладоў зямлі. І не было больш манны ў сыноў Ізраіля, і елі яны у гэты год плён зямлі ханаанскай». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан.
Пакаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх вуснах. Паном буде ганориться душа моя, нехай чують гета покорний, нехай веселяться. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Узвеличивай Пана со мной, будем узвышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мене, і од усіх погрозів визволив мене. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Гляньте на Його і просвітлітеся, і твари ваші не спознають сорому. Вось нещасний покликав, і Пан Його вислухав, і уратував Його від усіх ягоних бідав. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, коли хто у Христе, то и новое створение, давнее минулое, вось сталося новое, а усё от Бога, який праз Ісуса Христа поєднав нас з собою і дав нам служення поєднання, тому що Бог у Христі поєднав з собою світ, не зважаючи на грехи людей і даючи нам слово поєднання. Тому, ад ім'я Христа, ми з'являємося посланцями, якби самого Бога, який закликає праз нас. Ад ім'я Христа просим, поєднайтеся з Богом, бо того, хто не ведав греху, Ён учинив грехом замість нас, каб ми у ім сталися справедливостю Божою. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божає. Хвала Тобі, Слово Божає. Устану і пойду до батьки моєго і скажу йому: Ойче, я згрішив супроть неба і перед Тобою. Хвала Тобі, Слово Божає. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час наближалися до Єзуса усе митники і грешники, каб послухаць Яго, а фарисеї і кніжники наракалі, кажучи: «Ён прымае грешников і єсть з імі». Але Єзус розказав фарисеям і кніжникам наступную прыпавесць, кажучи: «У одного чоловіка було два сини. Молодший з їх сказав батьку: Ойче, дай належную мне частку маёмасці. І той подзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў у далёкі край. І там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі. Ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свіні, але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: «Колькі наймітаў бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойче, я зграшыў супраць неба перад табою,
я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне, як аднаго з наймітаў тваіх. І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся. І, пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: «Ойча, зграшыў я супраць неба перад табою, я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька ж сказаў слугам сваім: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся, і пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі. І калі, вяртаючыся, падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся: «Што гэта такое?» Той адказаў яму: «Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго. Але ён адказаў бацьку: «Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, але ты ніколі не даў мне нават казляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа адказаў яму: «Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Дарагія браты і сёстры, так традыцыйна у літургіі касцёла чацвёртая нядзеля Вялікага посту носіць назву радаснай нядзелі. Вось мы радуемся з таго, што ўжо незадоўга будзем урачыста святкаваць з мёртвых паўстання Езуса Хрыста. Для нас, як для веруючых людзей, гэта з'яўляецца прычынай для радасці. Аднак часам людзі, асабліва старэйшага ўзросту, перакананыя ў тым, што радасць – гэта выключна тое, што належыць людзям маладым. Вось гэта людзі маладыя могуць быць радасныя, могуць забаўляцца, вось як у сённяшнім Евангеліі мы чулі пра гэтага сына марнатраўнага. Часам нам з кожным годам вось выдаецца, што ўсё менш і менш гэтай радасці ў нашым жыцці, ўсё менш мы бачым прычын для радасці, губляем неяк нават вось магчымасць радавацца. Аднак калісьці святы Францішак, напэўна, вельмі добра для нас знаны святы, заснавальнік закону францішканаў, сказаў да свайго субрата Леона, кажа: «Сядай, пішы, а я табе скажу, што такое сапраўдная радасць». Калі б усе рыцары Парыжу уступілі ў наш закон францішканаў, напішы, што гэта не будзе сапраўднай радасцю. І калі б нават сам кароль, усе яго супрацоўнікі, вось нават сам папа рымскі таксама уступіў у наш закон францішканаў, напішы, што гэта не будзе сапраўднай радасцю. І калі б нават нашыя субраты пайшлі дзесьці ў краіны мусульманскія, дзе прапаведвалі бы Хрыста, і людзі прымалі бы хрост, прымалі бы веру ў Езуса Хрыста, прыходзілі да касцёла, напішы, што гэта не будзе сапраўднай радасцю. І нават калі б я меў дар аздараўляць людзей, рабіў розныя цуды, нават уваскрашаў бы людзей, напішы, што гэта не было бы сапраўднай радасцю. Аднак, калі я вяртаюся з аднаго манастыра да другога ноччу, калі вельмі холадна настолькі, што нават лёд пакрывае падол майго хабіту манаскага, майго манаскага адзення, так што
яно рэжа мне ногі. Я прыходжу да другога манастыра, стучуся ў дзверы, падыходзіць монах, брат, які пытаецца, хто там, і я кажу, што гэта я, Францішак, упусці мяне, а ён адказвае, не ведаю цябе, адыходзь адсюль. І я пачынаю яшчэ мацней стукацца ў гэтыя дзверы, прашуся, каб мяне упусцілі, таму што ўсю ноч я ў дарозе, я галодны, а той мне кажа, адыходзь адсюль, таму што я не ведаю цябе. І я зноў пачынаю прасіцца, упусці мяне прынамсі на гэтую адную ноч. Ён кажа, адыходзь і не перашкаджае нам, бо браты ўжо спяць, і я цябе не ўпушчу. І я адыходжу ад гэтага манастыра і не губляю супакою, не начинаю наракаць і не начинаю праклінаць, напішы, што гэта сапраўдная радасць. Радасць, якая грунтуецца выключна толькі на веры ў Пана Бога. І, дар'е браты і сёстры, часам мы можам наше жыццё папіраць на розных рэчах. Вось хтосьці ў жыцці папіраецца на рэчы матэрыяльныя, на грошы, на сваё багацце, хтосьці на здароўе, хтосьці на сваю сям'ю, некія знаёмствы. Вось гэтыя рэчы з'яўляюцца такой гарантыяй майго добрага жыцця. Аднак, калі хтосьці кажа, што ўсё сваё жыццё я абапіраю выключна толькі на Пану Богу, гэта значыць, што так па-людскі я ні на што не абапіраюся, таму што Бог з іншай рэчаіснасці. Калі я кажу, што я як веруючы чалавек, усё сваё жыццё абапіраю толькі на Богу, гэта вельмі моцныя словы, таму што па-людскі, вот так проста кажучы, я не маю ніякога апарця. І ў гэтым сэнсе, які ж радасны быў Хрыстус, калі паміраў на крыжы, таму што прача Бога, ён ужо не меў на што абапірацца. Вось малітва Ойча, ў рукі твае даю дух мой, гэта малітва поўнай радасці, малітва таго, хто выключна ўсё сваё жыццё даверыў толькі Пану Богу. І сёння, дар'е браты і сёстры, таксама Касцёл дае нам магчымасць разважаць менавіта о навяртанні, а прыйсці да Бога таксама як о прычыне пэўнай радасці ў жыцці чалавека. Дае нам гэта, па прыкладу, вельмі добра, напэўна, вельмі добра для нас знанага. Вось прыклад прыпавесці пра марнатраўнага сына, гэта прыпавесць, якую таксама мы часам вельмі часта называем прыпавесцю пра міласэрнага айца. Ну, яшчэ бачым у гэтай прыпавесці зайздроснага брата. Вось тут хіба кожны, больш ведаючы сваё жыццё, ці маё жыццё гэта прыклад пэўных адыходаў ад Пана Бога і вяртанняў, ці ўсё ж такі гэта постаць марнатраўнага сына мне бліжэйшая, ці маё жыццё гэта ў большасці зайздрасць да пэўных людзей, якім, выдаецца, шанцуецца лепей, чым мне ў жыцці, вось ці бліжэйшая мне постаць старэйшага брата, ці ўсё ж такі з'яўляюся чалавекам міласэрным і ўсё прабачаючым, як айцец у сённяшнім Евангелі. Вось кожны з нас, менавіта аналізуючы сваё жыццё, можа сам выбраць вось назву менавіта для гэтага тэксту, для гэтай прыпавесці. Аднак мы сёння чулі вельмі вымоўную гісторыю пра маладога хлопца, які прыходзіць да свайго бацькі з просьбай, што «Ойча, аддай мне палову сваёй маёмасці». Вось аддай мне тое, што, як яму выдаецца, яму належыць. І што цікава, дар'е браты і сёстры, вось калі б мы з вамі чыталі гэты тэкст на арыгінальнай мове, на якой ён быў напісаны, на грэцкай мове, у грэцкай мове ёсць два словы, якія мы можам перакладаем як маёмасць, некае багацце чалавека. Спадчына, напрыклад, тое, што найчасцей пераходзіць пасля смерці бацькоў, пераходзіць да іх дзяцей. І сённяшняе Евангелие ўжывае менавіта двух гэтых слоў. Двух гэтых слоў ўжывае іх заменна. У першым разе менавіта слова, якое мы так даслоўна можам перакласці як маёмасць, спадчына, а за другім разам ужывае такога грэцкага слова «біос», што найчасцей перакладаецца як жыццё. Вось так перафразуючы, Евангелие кажа нам, што гэты міласэрны айцец сённяшняга Евангелия падзяліў сваё жыццё паміж двумя сынамі. Гэта не столькі вымоўна, сколькі зразумела для нас, таму што маёмасць, якую, напэўна, кожны з людзей старэйшых тут прысутных разумее, што маёмасць, якую мы маем, гэта часта плён усёй
працы ўсяго нашага жыцця. Вось тое, што мы маем, гэта штосьці, што мы набываем праз усё наше жыццё. І так прасцей кажучы, гэты малады хлопец прыходзіць да свайго бацькі з просьбай, што аддай мне палову таго, што ты зарабляў праз усё сваё жыццё. І зноў жа, што цікава, ён бярэ вось гэтую частку, адыходзіць далёка, як кажа нам Евангелие, і за кароткі час зноў жа вельмі лагодна, тэкст беларускі, вось тлумачэнне вельмі лагодна нам перадае, што растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. Чаму я сказаў, што гэта вельмі лагоднае тлумачэнне, вельмі лагодны пераклад, таму што зноў жа, каб мы з вами узялі арыгінальны грэцкі тэкст і даслоўна яго ператлумачылі, там сказана, даслоўна яго пераклалі, там сказана, што ён праеў сваю маёмасць, жывучы глупа. Вось чалавек, які глупа жывучы, за некалькі, можам так сказаць, за некалькі месяцаў праеў усё тое, што яго бацька зарабляў праз усё сваё жыццё, можна сказаць. І Евангелие, вось, якое мы чытаем, можа зноў жа з гэтага Евангелія у нас могуць нарадзіцца некалькі такіх простых пытанняў. Па-першае, як магло стаць, што мы бачым такога, выдаецца, мудрага, вось, добрага, мы бы сёння сказалі рэлігійнага, пабожнага бацьку, у якога два такіх, не зусім далёкіх сына. Адзін за некалькі месяцаў прадае ўсю яго маёмасць, палову яго маёмасці, другі таксама, вось, маглі бы мы сказаць, з'яўляецца чалавекам такім закрытым у сваіх нейкіх амбіцыях, у сваіх комплексах, у зайздрасці. Як магло так стацца, што ў такога мудрага, добрага чалавека атрымалася, што выгадаў двух такіх вось, не зусім добрых, лагодна кажучы, сыноў. І зноў жа гэта можа нам быць зразумела, калі мы часам прыглядзімся да свайго жыцця. Вось мы, напэўна, в большасці з'яўляемся людзьмі, якім бацькі таксама часам з дзяцінства перадалі праўды веры, вось нейкія нормы хрысціянскай маральнасці. Аднак тое, што бацькі могуць быць вельмі пабожныя, вельмі рэлігійныя, гэта не значыць, што іх дзеці пойдуць таксама іх шляхам. Часам вось пэўныя памылкі, якія мы зноў жа, як гэтыя, скажам, маладыя людзі вось у Евангеліі таксама дапускаем. А па-другое, вось у гэтай прыпавесці мы бачым вось гэтага мудрага, міласэрнага, растропнага бацьку, мы бачым двух яго сыноў, і зноў жа нявольна нараджаецца пытанне, а дзе маці гэтых хлопцаў? І выдаецца, напэўна, кожны з нас разумее, што прыпавесць пра міласэрнага айца – гэта прыпавесць, першую чаргу, якая павінна для нас прыадкрыць Божую міласэрнасць. Вось гэты міласэрны айцец сённяшняе Евангелие з'яўляецца сімвалам Бога Айца. Бог Айцец, які мае ў сабе ўсё ж такі характары такой універсальнай любові да кожнага чалавека. Такія характарыстыкі, скажам, як бацькоўскай любові бацькі да чалавека, так і любові маці да кожнага чалавека. Заўважце, на пачатку гэтай прыпавесці гэты міласэрны айцец, ён вядзе сябе менавіта як айцец, як мужчына. Цяжка сабе ўявіць, каб гэты хлопец прыйшоў да маці і сказаў, што аддай мне палову спадчыны, я адыйду, і яна сказала, добра, бяры і адыходзь. Напэўна, іншая была бы рэакцыя маці. Напэўна, яна пачала бы неяк адгаварваць яго, сказала бы, пачакай яшчэ, падумай неяк, разваж усё гэта, пасаветуйся з кімсьці, схадзі там з ксяндзом паразмаўляць, яшчэ штосьці. Цяжка сабе ўявіць, каб маці так проста адпусціла сваё дзіця. Гэта менавіта ўчынак, на які адважыцца выключна толькі бацька. Разумеючы, што часам з такой, магчыма, з такой думкай, што калі ты лічыш, што ты дарослы, то можаш адысці. Калі так проста кажучы, пару раз у сваім жыцці спатыкнешся, магчыма, тады ты задумаешся менавіта над сваім жыццём.
Аднак далей мы бачым, што ўсё ж такі паводзіны гэтага міласэрнага айца больш прыпамінаюць нам паводзіны маці. Ёсць, апрача карціны Рэмбранта «Вяртанне марнатраўнага сына», якую, магчыма, кожны з нас добра ведае, ёсць яшчэ адна карціна, якая таксама называецца «Міласэрны айцец». Што цікава, на гэтай карціне мы не знойдзем ні адной асобы чалавека. Мы не ўбачым там ніводнага чалавека. На гэтай карціне мы ўбачым толькі падворак, дзверы і калітку і вытаптаную сцежку ад дзвярэй да каліткі. Карціна, якая павінна бы нам падказаць, што вось гэты міласэрны айцец, ён некалькі раз на дзень выходзіў, каб паглядзець, яго сын не вяртаецца. І нават вось гэтыя словы, з якімі ён звяртаецца да свайго сына, «дзіця маё», вось зноў жа словы кідаецца яму на шыю, цалуе, кажа яму «дзіця маё». Гэта зноў жа в большасці слова і пастава любячай маці, чым міласэрнага айца. Ну, але як я ўжо казаў, што ўсё ж такі гэта прыпавесць павінна нам прыпомніць пра Божую любоў да кожнага з нас, любоў, якая мае ў сабе ўсё найлепшае, тое, што мы атрымалі ад абодвух бацькоў, і ад бацькі, і ад маці. З іншага боку, дарагія браты і сёстры, мы таксама можам прыглядзецца паставе вось гэтага малодшага сына, марнатраўнага, як кажа Евангелие. Заўважце, распусціўшы, праеўшы сваю маёмасць, ён вяртаецца да свайго бацькі, але кіруецца не любоўю, кіруецца не жаданнем атрымаць прабачэння, кіруецца не нейкімі шляхетнымі высокімі пачуццямі. Што ім кіруе? Такое простае, чалавечае жаданне есці, голад. Ім кіруе голад. Адчуваючы голад, ён прыходзіць да высновы, што у бацькі майго работнікі маюць удосталь хлеба, я тут гіну з голаду, пайду і так устроюся на працу да свайго бацькі. Аднак, калі вось гэты бацька сустракае свайго сына, бачым, што ён кажа слугам, напэўна, разумеючы, што гэта яго дзіця прыйшло з доўгай дарогі, што ён змучаны, тое, што ён галодны. Заўважце, ён не кажа слугам, прынясіце яму хлеб, прынясіце яму вады, вось прынясіце яму штосьці паесці. Ён кажа, што прынясіце хутчэй найлепшую вопратку, дайце пярсцёнак на руку і прынясіце яму сандалі. Напэўна, ён ж не наесца з вопраткі сандалі ў пярсцёнку. Вось чаму ж ўсё ж такі такія словы кажа бацька? Таму што праз гэтыя словы вяртае тое, што для яго сына з'яўляецца найважнейшым, вяртае яму годнасць. Праз гэта паказвае, што у дому міласэрнага айца ты не будзеш наёмнікам, які будзе працаваць за хлеб. У дому айца ты заўсёды застанешся любімым сынам. І гэта зноў жа вельмі прыгожая гісторыя любові Бога да кожнага з нас. Менавіта гэта тое, што адбываецца падчас нашага паяднання з Богам у часе Вялікага посту. Гэта тое, што адбываецца з намі падчас кожнага сакраменту споведзі. У першую чаргу, нягледзячы на тое, што кожны з нас па-чалавечы мае свае патрэбы, мае свае пытанні, мае свае клопаты, у першую чаргу тое, што вяртае нам Бог, гэта наша годнасць дзяцей Божых. Ну і таксама, дарагія браты і сёстры, хацеў бы звярнуцца да вас са словамі падзякі і просьбы, як ксёндз пробашч Ян сказаў на пачатку, я з'яўляюся пробашчам парафіі, дзе будуецца святыня толькі. Вось гэта маладая парафія у Лідзе, вось невялікая, параўнаўча невялікая парафія. У нас дзесьці каля 1500 парафіянаў, гэта шмат разоў меней, чым, напрыклад, у вашай парафіі. Аднак вось цяпер мы будуем сваю святыню. І, канешне, я звяртаюся да вас з просьбай аб малітвах, каб Бог благаслаўляў нам менавіта ў гэтай працы, будаванне Божага дому, але таксама, напэўна, разумееце, што будаванне святыні патрабуе матэрыяльнай дапамогі. Вось да таго, як біскуп мне прызначыў менавіта будаваць гэтую святыню, я быў пробашчам
у парафіі Гервяты, напэўна, гэта парафія для вас большасці з'яўляецца знанай, таму што недалёка, тут параўнаўшы ад Ашмянаў. І вось, так шчыра кажучы, калі ксёндз біскуп вызваў мяне і запрапанаваў будаваць святыню, то першае, пра што я падумаў, што хіба пасля некалькі гадоў прабашоўства ў Гервятах найбольшае, што я магу зрабіць, гэта пасадзіць туйку дзе-небудзь каля касцёла. Але вось ўсё ж такі неяк так памаліўшыся, падумаў, што ўсё ж такі гэта Божая справа. І я ўдзячны Богу менавіта, што Ён вызначыў мяне на гэтае заданне. І таму да вас таксама звяртаюся з просьбай і са словамі падзякі. Няхай Бог аддзячыць вам за ваше добрае сэрца. Аман. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога. Бога ад Бога, святла ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, для нашага збаўлення, зышоў віўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнесем з веры супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, стварыцеля і Пана ўсяго стварэння, Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб з любоўю настаўлялі грэшнікаў, вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця, Цябе просім. Молім. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты даеш нам асаблівы час ласкі аднаўлення, каб мы ачысцілі наše сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў, дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі,
узяў хлеб і, падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Уладимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надею на воскрешення, про Гелаш Уладимира и про всіх, хто у Твоей ласці дошел з И отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от граху и захованы от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи прися збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидая вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. спокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Ягоную. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кров Христова напои мяне, о, вода з боку Христова
покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. На веки вечные, амин, на веки вечные, амин. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Каб окунуся я у Его крыницы, амин. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Езу, дай силы, веди до Ойца мяне. Каб окунуся я у Его крыницы, амин. Молимся. Боже, Ты освятляешь кожного чоловіка, який на гэты свет приходить, осветли наши души зянием Твоей ласки, каб думки наши были сгодны с Твоей волей, а мы щирым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана нашего. Амин. Слухаем парафіяльні об'яви. Сьогодні переживаємо четверту неділю Великого посту. Дзякуємо для ксяндза Дмитрия за молитву падчас гэтай святой мшы, таксама за скіраванае Слово Божие. Захочам, хто мае такую магчымасць, дапамагчы, каб парафія, парафіяне, людзі ў гэтай маладой парафіі маглі як мага хутчэй маліцца ў сваім новым касцёле. Я ўжо казаў, ксяндз Дмитрий будзе пасля святой мшы пры выхадзе з касцёла збіраць ахвяраванні. У сераду, чацвер і пятніцу ў нашай парафіі адбудуцца велікапостныя рэкалекцыі. Святыя імшы ў гэтыя дні ў касцёле ў 9 і 18 гадзін. Таксама будзе магчымасць адарацца Найсвяцейшага сакраменту раніцай з 8 гадзін і ўвечары з 17. Спачатку ў цішыні, а пасля разам будзем маліцца супольна на ружанцы. Вечарам пасля святой імшы ў 18 гадзін запрашаем на спецыяльныя канферэнцыі, у сераду ўсіх жанчын, а ў чацвер усіх мужчын. У пятніцу пасля святой імшы раніцай і вечары будзе крыжовы шлях. Усіх сардэчна запрашаем прыняць удзел у рэкалекцыях, таксама запрасіце вашых блізкіх. Захочам таксама прыступіць у гэтыя дні да сакраменту споведзі, каб не адкладаць споведзь на апошнія дні Великага посту. Спавядаць будзем за паўгадзіны перад святой імшой. І таксама захочам прыняць удзел у рэкалекцыях на працягу ўсіх 3 дзён. Набажэнства крыжовы шлях у нас у касцёле кожную пятніцу пасля ранішняй вячэрняй імшы, для дзяцей у суботу ў 16 гадзін. У сераду пасля ранішняй вечарняй імшы, таксама ў нядзелю пасля святой імшы ў 10 гадзін набажэнства песні жальбы. За ўдзел у рэкалекцыях, набажэнствах песні жальбы і крыжовым шляху можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах. Таксама захочваем у часе Великага посту паклапаціцца пра хворых, каб яны маглі прыступіць да споведзі святой камуні. Можна запісаць адрасы хворых у канцылярыі і на гэты чацвер. На гэтым тыдні першы чацвер месяца ўвечары адбудзецца святая імша па кліканнях да святарства і манаскага жыцця. Як заўсёды, таксама ў чацвер святая гадзіна з 23:00 да поўначы. На гэтым тыдні таксама прыпадае першая пятніца месяца, набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Наступная субота,
першая субота месяца пасля святой імшы ў 9 гадзін набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі. Запрашаем членаў жывога ружанца на сваю штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы ў 8 гадзін будзе магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту да святой імшы ў 10 гадзін. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Заўтра ў панядзелак, у апошні дзень месяца, вячэрняя святая імша за ахвярадаўцаў мінулага месяца. На мінулы тыдні дайшлі да пана нашыя парафіяне Станіслаў Шаўліс, 70 год, і Валерыян Глузскі, 58 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. вечны адпачынак дай ім, Пане, Святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Даверу новораспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай, памолімся аб плённым перажыванні перыяду Великага посту, рэкалекцыі, таксама аб пабожным святкаванні Велікадня для ўсёй нашай парафіі. Помолимся таксама за ксяндза Дмітрыя, всю яго парафіяльную супольнасць, каб Бог благословляў ему справе пабудовы касцёла. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших патрэбах, не пагарджаем маленнем нашим, я до всялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская. Молися за нас. Прыймем цяпер Божае благословение на гэты дзень, які сёння распачынаем. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, Wodzu niebieskich zastępów,